16 чаму? 2, 9, 16. Нічога не разумею. І я? Нейкі набор лічбаў. І ўсё. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, феечка. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім. Я гляжу, вы календаром цікавіцеся. Малайцы. Ой, Да вы стаміліся ўжо ім цікавіцца. цэлы вечар глядзім і нічога не разумеем. Так, ну вось на што людзям календары? Ну, Нішто іх глядзяць, лічаць. Мы паспрабавалі, толькі заблыталіся. так. Гэта таму, што вы проста не ўмееце карыстацца Ну, календаром. дык навучыце нас, калі ласка, бо ведаеце, нам сорамна. Вельмі сорамна. Толькі нікому не кажыце. Добра, нікому не скажу. А вы, сябры, умееце карыстацца календаром? Не ўсе? Тады слухайце уважліва. Наша зямля рухаецца вакол сонца. Гэта вы ведаеце. Ага, нам Нестар расказваў. Поўны круг вакол сонца зямля робіць за 1 год. Гэта 365 дзён. Гэта зразумела? Пакуль так, гэта таксама нам Нестар тлумачыў. А календар тут да чаго? Дык вось, першае, што вы можаце ўбачыць на ім, гэта які зараз год. Вось ён, 2018. Дык што, толькі год мяняецца і ўсё? Чакайце, ўсё па чарзе. Год складаецца з 4 пор. Якіх, топа? Гэта я ведаю. І я усе ведаю. Зіма, Вясна, лета. восень. Правільна, малайцы. А кожная пара мае па 3 месяцы. Вось, глядзіце, месяцы усе тут, на календары змешчаныя. Зараз у нас пачатак восені, месяц верасень. Вось ён, бачыце? Бачым. Ага, а перад ім ідзе жнівень. А цяпер паглядзіце і скажыце, які месяц прыйдзе пасля верасня. А где тут? Во-во-во, кастрычнік. Гэта другі месяц восені. Ну, я сам хочу. Ну, я... Так, не сварыцеся, вы абодва малайцы. А ўсяго месяцаў 12, запомнілі? 12. Запомнілі. Ну што, патроху пачынаеце разумець? Ага, расказвайце далей, так цікава. Зараз ва ўсім разбяромся. Цяпер пра лічбы. Гэта дні месяца. Вось, бачыце? Ага. Але чаму яны так дзіўна стаяць з лупкамі? Таму што яны падзеленыя на тыдні. У тыдні колькі дзён? 5. Не, топачка. Я ведаю. 7. Малайчына, Яна. Тебе ўсё давака. Сам такі. Калі вы будете сварыцца, я не буду больш тлумачыць. Не будем. Тлумачце, калі ласка, феечка. Ну, добра, давайте нагадаем дні тыдня. Панядзелак, аўторак, Серада, чацвер, пятница. Суббота і нядзеля – мои любимые дни. Ой, хто б сумняваўся. субота і нядзеля выхадныя. Іх усе любяць, таму звычайна і выдзяляюць чырвоным. А я зразумеў. Лічбы тут стаяць не ўпоперак, а ўздоўж. Мы з табой, Янка, няправільна іх лічылі. Ага. Так, вось яны 7 дзён. А потым з панядзелка пачынаецца новы тыдзень. Ага. Ой, як мы раней не разабраліся ў календары. Оказывается, ўсё так просто. Дзякуй вам, феечка. Калі ласка, давайте яшчэ раз для гледачоў замацуем, пра што нам можа расказаць каляндар. Замацуем. А вы, феечка, зрабіце выгляд, нібы нічога не ведаеце. Нібы вы маленькая. Дамовіліся. Запомніце ўсе. Каляндар нам падказвае, які зараз год. Гэта па-першае. Ось написано 2018. Запомнили? Ага. По-другое, які месяц? Вось наш верасень. Бачыце? Далей. Каляндар гаворыць, які дзень тыдня нам патрэбны. Вось яны, усе пазначаныя літарамі. Панядзелак, аўторак, серада, ну і так далей. І нарэшце лічбы. Гэта даты. Вось сёння пятніца, 7 верасня, так? Так! А наперадзе мае выхадныя. Субота і нядзеля. А
зараз давайте даведаемся, калі пасля іх дзеткі ў школу і садок пойдуць. 8-9 верасня яшчэ не. Ось, гэта будзе панядзелак, 10 верасня. Ну як? Мы все правильно запомнили? Топочка, Яночка, вы у мяне просто вундеркінд. Вы старались. Ага. Спадзяюся, і нашим гледачам усё стало зразумела. А давайте яшчэ паглядзім, калі ў гэтым годзе будзе Новы год. А мой дзень нараджэння? Пачакайце, усяму свой час. Яшчэ паспейце вывучыць каляндар. Ну так, мы ж ужо ўсё зразумелі. Ну на што спяшацца? И правда, будем покрыху далей знаёміцца. А зараз можна спакойненько пасядзець, мультик паглядзець. І гэта правильно. Уключаем. Так. Где-то 23 лютого. О, вот яно. А 8 сакавіка? Знайшла. Наши топы і Яна зноў за календар узяліся. Хопіць ужо, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Ой, прабачце, захапіліся. Добрай ночы, сябры. Да побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаня ты закрывай. Баю-бай.